Мама, клянуся, я вчора гэта зняв, і гэта так ось виглядала. Моя цешча прибігала до мене у паніці, убачивши Венеру. Усім резко захотілося убачити зорки на небі у телескоп. І вони утікають, але вельми марудно утікають, не так, як люди. Зробив камін-аут, кажу, земля плоская. Оказывается, чим людям простіше становиться жити, тим чомусь вони готові вірити у більшу кількість різної лухти. Дякую Ілону Маску, він засмітив усе небо. Добрый вечер. Сегодня мы с вами сустракаемся с вельми знакомитым белорусским астрофотографом Виктором Малышчыцам. Вельми рады вас бачыць. Добрый вечер, привітання. Добрый вечер. Мы собрались на Нёмане, каб трохи поразмаўляць про космос, зоры, мары и таксама навуку. Але спачатку я хотел бы пачаць зусім здалёк. Я вось толькі нядаўна даведаўся, что у Виктора вельми вялікая сям'я. Ты мог бы рассказать нам крыху про свою семью, про своих деток? Колькі их у тебя? 4. 4 деток. Ось, і я скажу, што гэта цудоўна, гэта скарб. Некаторыя думаюць, што ой, гэта цяжка. Пасля другога там уже цяжэй не становіцца. Прырост цяжкасці зусім незначны. Зато радасці іх таксама вельмі шмат. Ось таму ім ад 14 до 5 годзікаў. Ага, а як завуць іх усіх? Старэйшая Ганночка, потым ідзе Юстынка, Аделька, Юстынка і самы маленькі Янка, мужчына. А вось цікава, ты бярэш іх з сабой на здымкі? Можа, яны Просяцца. цікавяцца фоткамі, зорамі? Пастаянна просяцца, уже некалькі разоў браў, але нешта пакуль не хапае ім сілы. Пакуль ты іх давязеш да цёмнага неба, яны ўжо паціху засынаюць, з машыны іх ужо не дастаць. Ну, яшчэ не той узрост. Таму паціхеньку да гэтай справы прыцягваем. Самы лепшы варыянт паставіць тэлескоп дома на тэрасе, навесці на месяц, пакуль яшчэ вечар. Тады ўсе з радасцю глядзяць, усім усё падабаецца. Вся сям'я глядзіць на зоры. Безумоўна, і суседзі. Ну, гэта зразумела, што цяжка яшчэ дзецям гэта ўсё ўспрымаць, шмат інфармацыі. А вось як ты сам прыйшоў да гэтага ўсяго? Не, дзецям не павінна быць цяжка. Азы можна і ў 4 годзікі. Якраз першыя крокі, памятаю, гады ў 4 і былі ў мяне. Першыя крокі ў 4 Ну, я гады. разглядаў кніжкі са здымкамі месяца, памятаю, там кратары на месяцы былі, мне потым гэтыя кратары па ўсім роіліся. Мама кажа, што чытаць па гэтай кнізе і вучыўся. Была такая кніга Цесевіча «Што і как наблюдать на небе». Так што першыя крокі можна ўжо 4 гады рабіць, нармальна. То бок, гэта твая мара з дзяцінства была, здымаць зоркі, я так разумею. Гэта не проста такі інсайт у сталым жыцці. Здымаць мой жэніў. Тата быў зеніт, я яго мучыў з самага дзяцінства і калісьці марыў, што буду здымаць. А плюс яшчэ, канешне, вось дзякуючы першым кніжкам, дзякуючы энцыклапедыі, якую калісьці мама падарыла, захапляўся зоркамі. Ідэя гэта неяк паміж сабой скрыжаваць з'явілася толькі тады, калі пачалі выпускаць камеры, якія здольны тыя зоркі здымаць. А якая першая камера? Зеніты? Першыя былі зеніты, канешне. Усе кажуць, легендарная якасць гэтых зенітаў, няма там ніякай легендарнай якасці. Яны разваливаюцца, мруць як мухі абсалютна, таму што некалькі іх угробіў сваімі сіламі, не вытрымліваюць рэжыма. Потым раптоўна мне ўдалося выйграць адзін беларускі конкурс. Ну, я тады быў слабым зусім, але аўтарам, проста што ніхто пра яго не ведаў, а прызы былі добрыя. І таму ўдалося выйграць суму грошай, за якую ўдалося купіць першую ўжо лічбавую камеру. Гэта, канешне, быў там Canon 350D, але па тых часах для мяне гэта быў нешта проста космос. Там $1000 каштавала камера. І гэта мяне пазнаёміла з лічбавай фатаграфіі, ну а потым, канешне, ўжо было абнаўленне на поўнакадравыя, паўпрафесійныя. Існуе якая-нибудь у Беларусі суполка, звязаная з астрафатаграфіяй, з пейзажнай і таксама з планетнай? Я б сказаў, што пейзажных фотографаў я ведаю, ну, 10 штукі 1,5. То бок, каб хто моцна менавіта хацеў бы здымаць пастаянна астранамічныя пейзажы, то такіх людзей, мабыць, вось одна штука сядзіць тут. Ёсць людзі, якія прафесійна працуюць, нават у них там здымаюць, але часам выехаўшы за горад, могуць там зняць нейкі пейзаж. Ёсць людзі, якія захапляюцца, можа быць, астрафота праз тэлескоп нябесных аб'ектаў, але вось менавіта, каб хтосьці пастаянна хацеў здымаць пейзажы, можа быць, такіх і не сустракаў. Але ёсць супольнасць у нас аматараў астраноміі, можа, не такая вялікая, але досыць актыўная, там, якія выязджаюць за горад, хтосьці паздымаць, хтосьці паглядзець у тэлескоп, хтосьці паказаць там сябрам зоркі. Я так разумею, што ў Беларусі гэта доля такіх адзінак творчых. Яны проста, хто нехта вырашыў здымаць, і ён едзе і там здымае. Гэта вось так Ну, вось выглядае. выходзіць так. Таму што насамрэч здымаць зоркамі гэта праблема, таму што трэба вельмі доўга шукаць нейкае месца, якое павінна быць зусім пазбаўлена ад засветак, ад вялікіх гарадоў, таму трэба заўсёды далёка ехаць. З гэтай паездкі хочаш паздымаць відэа, ты прывязеш там, ну, 5 секунд, 10 секунд відэа, вот там лапчик які-небудзь. Ідзе ехаць, напрыклад, за 200 кіламетраў дзеля 10 секунд відэа, не кожнаму ахвота. На захадзе гэтая суполка, яна вялікая, невялікая,
і чым яны займаюцца? Больш кажу, конечно, про супольнасць аматараў астраноміі. Калі браць захад, асабліва, конечно, ЗША. У іх это просто пастаўлена на канвейер, у іх гіганцкая супольнасць аматараў астраноміі. Вось калі параўнаць колькасць грамадзян ЗША і Беларусі, то вось колькасць аматараў астраноміі там і тут не супастаўна, там просто цэлая армія. Увогуле астраномія такая цікавая навука, што яе колькасць аматараў істотна перавышае колькасць прафесіяналаў. Я нідзе не бачу там гурткі аматараў фізікі, аматараў хіміі. Ёсць людзі, які цікавяцца, форумы нават нейкі можа ёсць так эту тэму. Але каб вот такая гігантская была колькасць людзей, якія хочуць проста ставіць фізічныя эксперыменты, напрыклад, для душы, такога не было. І гэта па ўсім свеце так. Я так разумею, Па гэта і ўсім свеце. Лацінская Амерыка. І асабліва ЗША, канешне. У іх там давно распаўсюджана ўзяць у свае пікапы, загрузіць гіганцкія Добсаны, тып тэлескопа, на якіх трэба па лесвіцы лазіць наверх, выехаць у цёмнае месца ў пустыні на так званы Стар-паці. І там некалькі дзесяткаў такіх вось фанатаў са сваімі трубамі сядзяць некалькі сутак, любуюцца зорным небам. Гэта прыватныя тэлескопы, гэта не дзяржаўныя, гэта прыватныя тэлескопы. Я ж кажу пра аматарскую астраномію, так. Бо калі гаварыць пра прафесійную астраномію, то там уже маштабы настолькі вялікі, што гэты тэлескоп ты з сабой не везеш. Гэта так усё развіта там. Моцна просто. Ну так. Мы проигрываем по всем по понятиям, я так разумею. Ну, магчыма, у нас звязаны і з кліматам, таму што у нас ясных тачэй невялікая зусім колькасць. Многія кажуць, як ты там, сям'я тебе церпіш, што ты дома адсутнічаеш. Не перажывайце з беларускім надвор'ем, нідзе я там не адсутнічаю. Калі аднойчы за сезон з вясны па восень я вырашыў выязджаць кожную ясную ноч, я з'ездзіў 20 разоў. Гэта каб было цёмна, каб не было яснае неба, каб не было месяца і гэтак далей, то насамрэч, каб не патрапіць на мёртвы сезон чэрвеня. Ну, гэта такое хобі прывязанае да надвор'я. Так. Увесь час ты сядзіш на нейкіх смеццяў і глядзіш. З дзесятак сервісаў глядзіш так. Я таксама разумею, што і навука на захадзе вельмі развіта. Вось астрафізіка, там і займаюцца шмат вучоных гэтым, яны пішуць манаграфіі. І ў Беларусі гэта белая пляма, таму што тут нічога не адбываецца ў навуцы. Што адбываецца наогул? Мы не пра гэта нічога не ведаем. Адзінкі ёсць у нас, канешне, людзі, тут уже Акадэмія навук, там, типа, у тым же БДУ, якія па ўласнай ініцыятыве займаюцца нейкімі пытаннямі, часцей тэарэтычнай астрафізікі, касмалогія, бо тэарэтыку трэба, што папера і камп'ютар, і ўсё. Але так як у нас, каб есці былі навуковыя структуры, каб нейкі у нас былі свае абсерваторыі, інстытуты астранамічныя, такога няма. Астраномія багатая навука, і могуць дазволіць сабе такія сапраўды вялікія багатыя краіны. Вось там цэлы Еўразвяз разам узяты, там цэлыя ЗША, там Расія трошкі спрабуе развіваць. Бо астраномы вельмі шмат хочуць грошай, бульбу не саджаюць, камбайны не будуюць, і ўсё астатняе. Практычна інтарэсу нуль абсалютна. Ёсць алімпіяды па астраноміі ў нас у краіне, да? Ну, ёсць для школьнікаў, так. Да, а што робяць гэтыя людзі далей? Яны паступаюць некуды ў некі вуз. Што ім рабіць, калі ў іх ёсць інтарэс да астраноміі, да астрафізікі? У нашай краіне ёсць ли магчымасці рухацца ў гэтым накірунку? Ці трэба арыентавацца на міжнародныя арганізацыі? Пакуль працаваў у школе, то усе, хто хацелі паўдзельнічаць у алімпіядзе па астраноміі перамагчы, ведалі, што перамога ў нашай рэспубліканскай алімпіядзе дае магчымасць паступаць без экзамену па такой колькасці профілю, як больш ніводная алімпіяда не дазваляе. Напрыклад, там на ФПМЕДзе прахадны бал там пад 400, ты можаш паступаць з дыпломам па астраноміі. Там мы збольшага ішлі дзеля гэтага, каб паступіць зусім не з астраноміі. Але многія па дарозе так захапляліся, што пачыналі мяняць свае планы ў 11 класе. І ёсць у мяне так вучні, якія яшчэ вучацца, ёсць тыя, хто ўжо сталі прафесійнымі астраномамі. Па-першае, астраномы маюць фізічную адукацыю. Можна пачаць з таго, што скончыць нават тут фізфак БДУ. Бо фізіка, матэматыка гэта база. Можна вучыцца на ўсходзе, у Расіі ёсць цудоўныя вузы, той же Санкт-Петербург, МГУ, маскоўскія. І шырокія перспектывы на захадзе. Напрыклад, вось зараз мой вучань адзін вучыцца ў Кракаве, у Ягелонскім універсітэце. А у нас ёсць тэлескоп у Беларусі наогул, акрамя планетарыя, які знаходзіцца ў парке Горькага? У Беларусі іх няма сэнсу мець увогуле прафесійныя, толькі аматарскія, бо калі ты хочаш прафесійна назіраць, ён павінен назіраць кожную ноч. Ёсць выйсце, правда, з нашым кліматам. Можна паставіць тэлескоп на Канарах, там крышачку пасадзіць персаналу і кіраваць ім нават з Мінску, можа быць. Ну, але гэта ізноў для багатых краін усе. Тэлескоп на Канарах наша краіна сабе дазволіць не можа, гэта зразумела. Але можна ўдзельнічаць у нейкай калабарацыі міжнароднай, так што, ну, пакуль што мы разумеем, што ўсе калабарацыі для нас пазачыняліся, але ў будучыні чаму б і не. Напрыклад, Швейцарыя там працягвае развіваць праект ЦЭРН. Гэта у ЦЭРНе вялікая адронная калайдара. Мала хто ведае, што там значны ўдзел ёсць і Беларусі. Напрыклад, там на адным з прыбораў дэтэктары, сэнсалятары зроблены беларусамі, распрацаваны ў нас. Нашы беларусы рэгулярна туды ездзілі і працавалі там. Таму нават калі ў нас няма сваёй вялікай абсерваторыі, гэта яшчэ не азначае, што мы не можам хаця б у будучыні спрычыніцца да сусветнай навукі. Буйны праект робяць цэлыя міжнародныя
калабарацыі і вылучаецца супольнае фінансаванне, што дазваляе браць усё больш высокія планкі. ЗША самі па сабе, як лакаматыў ідуць наперад, калі казаць пра касмічныя даследаванні, пра даследаванні навакольнага космоса, менавіта спадарожнікі не гаспадарчага, ваеннага, там ці якога яшчэ метэаралагічнае прызначэння, а менавіта навуковыя, то тут абсалютна пальма першынства, канешне, у ЗША. Потым, напрыклад, вот зараз самы вялікі тэлескоп у свеце, які будзе 40 метраў дыяметр аб'ектыва. Я не веру, што такую штуку можна пабудаваць. 40 метраў дыяметр. Толькі дыяметр, так, люстэрка. Вось у майго паўметра я хвалюся, што гэта самы вялікі ў Беларусі. Там у Хабла 2,5 метра, усяго 5 разоў больш, чым мяне. І дзе такой будуюць? У Чылі, там адна з самых лепшых астрапляцовак, там ёсць крутыя тэлескопы ў Чылі. Ужо яны не тое, што праект завяршылі, ўжо заканчваць гэты купал, оптыка ўся ўжо выраблена, правда, не змантавана яшчэ. До 28 года абяцаюць запусціць. Вось гэта агульнаеўрапейскі праект. Это цэлы еўразвяз робіць з фінансаваннем многіх краін. Ну і, канешне, усе гэтыя краіны змогуць удзельнічаць і ў назіраннях і рабіць фенаменальнае адкрыцце, бо 40 метраў гэта гіганцкі скачок для чалавецтва. 40 метраў аб'ектыў. Самы вялікі на сённяшні момант гэта 10 метраў, 11 метраў. Ёсць 4 па 8, якія могуць разам працаваць як 16-метровыя, таксама ў Чылі стаіць, а вось 40 метраў гэта будзе крута. Ну і ў космосе паціху распрацоўваецца і новыя ўжо праекты касмічных тэлескопаў. Хацеў космос запускаць іх нашмат даражэй. Я даведаўся нядаўна, што ты праводзіш такія экскурсіі па зорнаму небу. Раскажы, як гэта адбываецца і каму гэта наогул будзе цікава сёння, якому ўзросту людзей? Так, думаю, пад Венец катаемся, бо ад Мінска не так далёка. Можна было б катацца па ўсёй Беларусі, жадаючым паказваць зоркі, але раптоўна аказалася на 3-й год ўжо маю такой актыўнасці, што усім рэзка захацелася ўбачыць зоркі на небе ў тэлескоп. Таму пакуль што мы спрабуем задаволіць попыт сталіцы. Мы выязджаем на цёмнае поле, адносна недалёка ад горада, з вялікім тэлескопам і расказваем, дзе на небе якія цікавыя сузор'і, зоркі, адкуль яны з'явіліся, з якімі гісторыямі звязаныя. І, канешне, назіраем у тэлескоп. Многія думаюць, што калі ў тэлескоп зазіраеш, там будзе як на фота Хабла. Таму што у нас самы вялікі тэлескоп у Беларусі, мы гэтым трошкі ганарымся. Але калі глядзіш, там шэренькія плямкі. Справа ў тым, што на здымках Хабла ні фоташоп, ні монтаж, усё сапраўднае. Проста камера можа адчуваць колеры, камера можа накопліваць сігнал, а вока не здольнае. Калі мы сюды прынеслі бы Хабла з арбіты і паспрабавалі бы ў яго паглядзець, таксама усе галактыкі туманнасці былі б шэрымі плямкамі. Няма таго эфекту, як на ўжо гатовых здымках. Калі хтосьці чакае эфекты, як ад гатовых здымкаў, то можа расчаравацца. Але калі хтосьці ведае, што ўвогуле паказвае тэлескопы, то, канешне, так класна, як у нас нідзе не бачыш. Як твой тэлескоп гэта вось? Такі што не гэта так пачатковага яшчэ ўзроўню, ёсць больше нашмат. Вось, дарэчы, мы сёння праз гэты тэлескоп паглядзім на... Сёння практычна поўні, так? На поўню сёння паглядзім і пакажам абавязкова вам. Добра, а які ўзрост людзей? Гэта студэнты? Абсалютна розныя людзі прыязджаюць, і пенсіянеры, і дзеткі прыязджаюць. Ну, дзеткам часта не хапае ўжо проста сіл, там банальна засынаюць, замярзаюць. Але ёсць тыя, што гадоў 6 ужо космосам гараць і гатовыя назіраць ужо і ў 6 гадоў. Таму людзі абсалютна розныя, розных слаёў, розных катэгорый. Вы назіраеце за сузор'ямі, за зоркамі, ці за планетамі? За ўсім. У тэлескоп са сузор'ямі не паназіраеш. У тэлескоп глядзім на галактыкі, туманнасці, зорныя скопішчы, планеты, само сабой, канешне. А сузор'і проста паказваем. Ёсць такая указка, як джедайскі меч. Можна адразу лазерам біць у неба і на небе адразу паказваць контуры гэтых сузор'яў. А ёсць ли беларускія назвы сузор'яў наогул? Нехта гэтым займаўся? Ёсць. Вось у нас, можна сказаць, за ўсе часы быў адзін беларускі этнаастраном. І ёсць ён, канешне, само сабой. Этнаастраном. Этнаастраном, так, этнограф і астраном адначасова. Тимофей Авелін. Ён таксама са мной вучыўся на фізфаку ВДУ, мой аднагрупнік. Так што я маю гонар з ім вызнаёмым. Ён шмат аб'ездзіў экспедыцыі этнаграфічных, сам правёў па Беларусі, распытваючы менавіта людзей пра то, як яны называлі, што на небе. Ён шмат пазнаходзіў яшчэ архіўных запісаў у архівах ад іншых экспедыцый, сістэматызаваў, выдаў вельмі класную манаграфію, такую грунтоўную працу. І сапраўды беларусы, каля 2 десяткаў сузор'яў на небе вылучалі. Гэта не то, што там агульна прынятыя былі для ўсіх беларусаў, там той ж мядзведзіцу ў адным рэгіёне маглі так называць, у другім так, але вось усе магчымыя назвы сабралі. Мядзведзіцу на брычку падобна, на воз які-небудзь. Часцей за ўсё былі такія назвы. Гэта чыста беларускія назвы, так. Да? У астраноміі, у прафесійнай, канешне, больш чым палова сузор'яў старажытна грэчаскія, якія з усімі гэтымі легендамі прыйшлі да нас ад старажытнай Грэцыі. Іх спрабавалі нават выжыць у хрысціянскай Еўропе, не атрымалася, выжыць не прыжылося. Вось грэкі як прыдумалі назвы, так яны засталіся. Але так вось беларусы і сваё ўяўлялі. А вось ты калі вандруеш, ты ж вандруеш адзін?
Ну, то бок, каб здымаць, ты павінен быць адзін. Бывае, што езджу з кампаніяй, але часцей за ўсё адзін. Мне просто цікава, ты застаешся ў поле адзін, ці ў лесе, у цёмным, каб здымаць. Цябе нічога не пужае? Няма ніякіх такіх жудасных гісторый? Ну вось мы зараз у лесе ўдвух, не страшна? Не, Ну, удвох, утрох не страшна. Ну, я таксама ж здымаю, і бываюць такія моманты, калі ты застаешся адзін у лесе, а жывёл у нас у лесе беларускім шмат, там лосі, кабаны, Жывёлы баяцца, людзі уцякаюць. Хаця розныя бывалі выпадкі, сустракаўся за мяне раз такі з мядзведзем не сустракаўся і вельмі не хачу. З астатнімі усімі сустракаюся рэгулярна. Казулі часта прыходзяць з кустоў пагаўкаць, так страшна такім голасам гаўкаюць. Але я хоць па голасе пазнаю, ведаю, што казёл прыйшоў, нічога страшнага. Першы раз, калі выйдзеш у цёмнае поле адзін, то можа быць і не па сабе, але калі ты даўно ўжо гэтым займаешся, прывыкаеш. Прызвычаешся. Зусім гэта і не страшна, ты прывыкаеш. Безумоўна, ёсць фактары, якія могуць спалохаць, напрыклад, вожыкі. Вожыкі, самы страшны жывёлавожык, таму што з кустоў з цемры раптоўна ідзе трэск, ну прыблізна як два мядзведзі на цябе ідуць. Это ўсё ламаецца, шуршэць, ты ліхтарыкам свеціш так сутаргава, няма нічога, абсалютна нічога не бачыш, а яно ўсё на цябе ідзе. А потым і нарэшце ў святле ліхтарыка выпаўзае гэты калючы камячок, так, які вельмі шумна набліжаецца. Гэта быў вожык. Была гісторыя аднойчы ў самым цэнтры на Лібоцкай пушчы, калі я туды даехаў 2 гадзіны ночы, гэта была вясна, ноч доўгая, якраз хацеў паздымаць там на Чорным возеры, такой таямнічай, глухая старыца заходняй бярэзіны, і геаграфічна ў самым цэнтры. Там жа якраз мядзведзяў поўная цяпер на Лібоцкай пушчы, і таму так было трошкі не па сабе. І вось у 2 гадзіны ночы я заўважаю, што апошні кіламетр дарогі не праезджа абсалютна, нават на трактары. Выйшаў, думаю, вось ці іду я пешшу, гэта апошні кіламетр сярод мядзведзяў, ці вяртацца, ну вяртацца таксама ж не хочацца, столькі ўжо пераадолею кіламетраў. У выніку вырашыў, паслухаю ноч, пасмялею пайду, ноч цудоўныя птушкі спяваюць, якраз вясна, салаўі, дзвярыма хлопнуў таксама, каб кагосьці спужаць, все цудоўна, думаю, ну бібікну яшчэ наканец. Як бібікну, побач са мной з кустоў нешта як паднялося, як панеслася па балоце з палюханнем. Ну, канешне, зноў струхнуў, але потым зразумеў, ну ўсё, все разбегліся, можна ісці. Слухай, а вось калі ты назіраеш за зорамі, якія ў цябе думкі, вось ёсць там іншае жыццё на іншых планетах? Як ты разважаеш? Вось што ты думаеш пра гэта? Я не ведаю, я перастаў пану верыць у іншапланецян, нават тых далёка. Але ў навукі ёсць два цудоўных казыры і для аптымістаў, і для песімістаў. Таму калі хтосьці не верыць у іншапланецян, правільна робіць, бо жыццё вельмі складаная штука, мы вельмі цяжка ўзнікнуць. Сонца унікальна зорка, трошкі было большым, трошкі меншым ужо не атрымалася б у нас жыццё. Зямля была б трошкі там больш далей, бліжэй, ну і зноў. У нас такая колькасць фактараў сышлася, нават месца ў галактыцы і тое у нас казырнае. Мы знаходзімся на так званай каратацыйнай арбіце. Мы не перасекаем актыўна спіральныя рукавы, дзе там могуць побач з намі ўзарвацца зоркі і забіць нас. Таму хто не верыць у іншапланецян, можа быць, мы адны такія унікальныя. Хто верыць у іншапланецян, вось гэты малы шанец зараджэння жыцця памножце на колькасць зорак, якая там, і нармальны лік атрымаецца. Так што навука абсалютна не адмаўляе іх існаванне і абсалютна не пацвярджае. Усе спробы знайсці хоць нейкія прыкметы жыцця пакуль што пацярпелі фіяска, але, безумоўна, калі мы ледзьве там спрабуем разабрацца, што на тых далёкіх планетах, каля іншых зорак, то да пошуку жыцця там яшчэ страшэнна далёка. У любым выпадку мы знайшлі планеты падобныя Зямлі, каля зорак падобных Сонцу. Пра наяўнасць вады цяжка гаварыць, хаця мы пазнаходзілі іншыя планеты, у якіх у атмасферы ёсць сляды вады ўжо нават, што вада... Ну, экзапланет знаходзіцца зараз вельмі шмат. Тысячамі, так. Гэта зараз адна з самых такіх перадавых і трэндавых тэм у астрафізіцы. Зараз новыя праекты збіраюцца запускаць, новыя касмічныя нават праекты па пошуку экзапланет. Хаця ўжо некалькі адпрацавала, ну, так што, калі хтосьці хоча ў будучы жыццё звязаць сваё з астраноміяй, астрафізікай, экзапланета гэта модная тэма. Так, а яшчэ адна модная тэма — гэта плоская зямля. Што ты можаш сказаць як астрафізік вось па гэтай тэме? Ну, глядзі, плоская ж, правда. У самалёце ёсць, напрыклад, авіягарызонт. Цяпер яны там электронныя пры дапамозе электронных акселерометраў, але калісьці ў старых самалётах гэта быў гіраскоп, вялікі дыск, які раскручваецца ў спецыяльным падвесе. Калі ён круціцца дыск, то гэты падвес можаш круціць як хочаш, дыск не мяняе сваёй арыентацыі. Вось, дзякуючы гіраскопу, мы яго на зямлі раскручваем, і далей самалёт ляціць, круціць там свае фігуры, а авіягарызонт застаецца на ўзроўні. І вось, калі б зямля была круглая, то, глядзі, самалёт за зямлю залятае, а плоскасць вярчэння гіраскопа ж не мяняецца, фактычна атрымаецца, што праз некаторы час авіягарызонт пачне вас завальвацца ў космас. А раз такога не назіраецца і такога нідзе няма, значыць... Зямля плоская.
Мне патэлефанавала ночі выпускніца геафаку, БДУ, геафаку, геаграфічных факультэтаў, і правяла вось гэты аргумент, і іншая кажа, што праўда плоская. Ну, насамрэч плосказямельцы і ўсе іншыя аматары тэорыі змоваў, там, што амерыканцы не былі на месяцы, ці там за намі сочаць рэптылоіды з Марса, яны ўсе карыстаюцца тым, што ну, людзі не з'яўляюцца спецыялістамі, экспертамі, там адразу у фізіцы, астраноміі, фатаграфіі, ну, напрыклад, вось пра амерыканцаў на месяцы. Тое ж самае тут, я ж не эксперт у авіагарызонтах, але я схадзіў на форум аматараў авіяцыі, там адшукаўся чалавек, які займаўся калісьці працаваў, рамантаваў і абслугоўваў яшчэ старыя савецкія самалёты. І ён кажа, гэта эфект даўно вядомы, у канструкцыю авіагарызонта унесена спецыяльная сістэма, якая карэктуе яго становішча, таму што інакш ён бы паказваў бы неправільнае становішча з-за выпукласці зямлі. Але паколькі 99,99% людзей гэтага не вераць, класны аргумент на карысць плоскай зямлі. Першы раз чую такое параўнанне, ну і как бы... Плосказямельцаў мы так падтруніваем, пасмейваемся, але іх яны ёсць рэальныя, я сустракаў у жыцці не раз так. У мяне вучань аднойчы быў, цудоўны быў вучань, ну я ў школе працаваў, уже ліцэй БДУ, і класна ўсё цягнуў праграму, выдаты, кантроль напісаў, 10 паставіў за год. Вот такі паставіў, ён прыйшоў да мяне і зрабіў камін-аут, кажу, зямля плоская, і аказалася, сябры мне яго пацвердзілі, ён рэальна ў это ўсе верыць. І кучу аргументаў вываліў. Все смешныя былі аргументы, все, конечно, жалю вартыя. Я спрабаваў некаторыя тлумачыць, але ў чалавека ўжо вера. Калі гэта вера ўжо рэлігійная ў плоскую зямлю, то што ты дакажаш? Аказваецца, чым людзям прасцей становіцца жыць, тым чамусьці яны гатовы верыць у большую колькасць рознай лухты. Яшчэ адна такая папулярная тэма, гэта астралогія. Як ты адносішся да астралогіі і да саміх астролагаў? Ну, у нас это якраз тэма для жарту і мемаў астралогіі, але трэба сказаць, што астролагаў істотна больш, чым астраномаў, і зарабляюць яны істотна больш, чым мы, таму як і за што іх любіць-то? Ну, насамрэч, канешне, мы ставімся да гэтага так, што это лжанавука, ніякіх доказаў абсалютна няма справядлівасці. У астралогію можна верыць, як у нейкае там астральнае вучэнне, якое канкрэтны астролаг гуру ўсё ж такі зможа данесці да цябе і прадказаць штосьці. Ну, мы не забаронім не верыць. Але калі гаварыць як пра навуку, то у навуку немагчыма верыць не верыць. Навука на ёсць навука, і іншыя метады не на веры заснаваныя. Вось была такая цікавая сацыялагічны эксперымент, недзе бачу на спасылку на гэту публікацыю. У ЗША ўзялі 11 000 чалавек выбарку, ну гэта сур'ёзная выбарка. Гэта былі студэнты вузаў, ім раздавалі апытанку проста, дзе трэба было адзначыць, якія рысы характару табе ўласцівыя. Там цэлы спіс быў з гэтых рысаў характару, але не гаварылі, для чаго гэта. У канцы толькі перад здачай аркуша прасілі напісаць дату нараджэння сваю. Ну, зразумела, па даце нараджэння знак задыяка вызначаем і паспрабавалі ўсе гэтыя якасці розныя разнесці па знаках задыяка. Аказалася абсалютна ніякае размеркаванне, ўсё аднолькавае. Астралогія – это больш псіхалогія. Я читаю характарыстыку свайго знака, напрыклад, ой, там 80% ўсё супадае, ўсё працуе. І ў мяне супадае, а там відаць, што там же напісана, што я цялес, напрыклад, цельцы разумныя, там яны старанныя, яны адважныя. Я зараз ад балды кажу, але вот прыблізна. І гэта 80% тэксту, ўсё супала. Вот там 20%, правда, што бываюць такія запальчывыя, бываюць там трошачкі лянівыя, упартыя. Ну, гэта вот не падышло. Так што на 80% збылося. Ну, у меня ўсё збываецца, ўсё супадае, я стрэлец, ўсё супадае. Вельмі часта прыходзяць людзі і просяць, пакажыце мне, калі ласка, сузор'е цельца. Кажу, чаму сузор'е? Это маё сузор'е. А вось чаму яно тваё? А таму што ў дзень майго нараджэння сонца было ў цельцы. Дык вось яшчэ цікавы момант, што астралагічныя знакі і астранамічныя сузор'і гэта розныя рэчы. Яны цяпер нават не супадаюць тэрытарыяльна. І таму, калі нарадзіўся пад знакам цельца, то сонца было хутчэй за ўсё ў сузор'і Авена, а не ў сузор'і цельца. А калі нарадзіўся ў пачатку снежня, то сонца было ў сузор'і зменоўца. Вось шукай цяпер гараскоп. Ну, змеяноста як знака задыяка не існуе. Ну, так. Не, канешне, калі хтосьці верыць у астралогію, то трэба чытаць на той знак, на які прадказалі. Але мне падаецца, здаецца, навуковая карціна свету нашмат больш складаная, чым усе вось гэтыя дзіўныя завароты нумаралогіі, алхіміі, астралогіі, чагосьці яшчэ. Але калі так разабрацца, то з навукай жыць нашмат прасцей. Свет становіцца нашмат прасцейшым і больш зразумелым. У свеце ўвесь час з'яўляецца шмат звестак пра НЛО. Я бачыў. Ты бачыў НЛО? А можа, і ты бачыў. Як расшыфроўваецца НЛО? Гэта неапазнаны лятаючы аб'ект. Калі штосьці па небе ляціць, і ты не апазнаў, ну вось, НЛО. Ён ёсць НЛО. Не факт, што гэта іншапланецяне. Ну, як мы сябе ўяўляем НЛО? Гэта нейкія прышэльцы, якія сядзяць у нейкім... Я ж кажу, абрэвіатура расшыфроўваецца без прышэльца. Проста неапазнаны і проста лятаючыя. Ну, і ўвесь час іх вельмі часта бачаць вось там на прасторах ЗША ці недзе ў Лацінскай Амерыцы, а ў нас тут прыкладаў нават 1-2 і няма. Ну, я памятаю, дзесь яшчэ ў школьныя гады таксама, а ў 90-е гады, вось, калі быў усплеск цікавасці да іншапланецян, ой, бачылі паўсюль. І такія былі самаробныя газеты яшчэ, сам выдатаўскія. Да, я памятаю. І там расказвалі, я нават сабе выпісваю, тады яшчэ, ну, быў зусім маленькім.
выпісваў, як там выглядалі розныя гэта касякі агнёў, які бачылі то пад Лагойскам, там, то пад Жодзін, то дзесьці яшчэ. Так што пры наяўнасці пэўнай фантазіі ўсё гэта можа быць. Сучасная навука да гэтага феномена ставіцца, ну, што 90% з нечым гэта ўсё ж такі з'явы прыродныя, альбо штучныя зямныя. Дзякуй Ілону Маску, ён засмеціў ўсё неба. Калі глядзіш уначы ўлетку на неба, ўсё ў спадарожніках, абсалютна. 90% з іх гэта ўжо старлінкі, і гэта толькі палову праекта запусцілі. А кітайцы зараз свой распачалі, яшчэ больш маштабныя. Так што хутка ўсё будзе ў гэтых спадарожніках, больш чым зорак будзе. Ну і астатні там таксама, гэта могуць быць яркія планеты. Моя цешча прыбегала да мяне ў паніцы, убачыўшы Венеру. Паколькі у астыгматызм, і Венера, і не зусім добры зрок. Венера ператварылася ў дыск з такімі вось крылышкамі, якраз, іншапланетна талерка. Па ўсім свеце рэгулярна тэлефануюць у 911 і падобныя службы, калі Венера з'яўляецца па вечарах на небе. Яна вельмі яркая, таму што і двойчы па ОНТ рабілі рэпартаж пра НЛА. Пыталіся там і уфолагаў, і метэаролагаў, і ваенных, усе казалі, паняцця не маем, што гэта. Астраномы не запыталіся, гэта была Венера. Гэта мы яшчэ з табой не дабраліся да канала РЕН-ТВ. Я без РЕН-ТВ нават так, пра навіны звычайныя. Там часткова тлумачыцца метэаз'явамі, незвычайнымі успышкамі маланак, шаравымі маланкамі, пралётамі яркіх балідаў і гэтак далей. Працэнтаў некалькі гэтых з'яваў застаецца так і не вытлумачанымі. Нема такога меркавання, што хутчэй за ўсё гэта прышэльцы, але проста цікава, што не ўсё мы можам пакуль растлумачыць. Вось адзін з прыкладаў НЛА зусім недавно мы выехалі паназіраць зоркі. Людзі кажуць, што такое на гарызонце? Я гляджу, што ляціць такая вось медуза з хвастом такім туманным па небе. Ну я аднойчы ўжо бачыў, як выглядае там апошняя ступень ракеты Falcon 9, якая запускае тыя самыя старлінкі, і ў гэты вечар якраз быў запуск. Мы далёка ад ЗША, але зрэдку бывае, што траекторыя іх палёту праходзіць над намі. А зусім недавно еўрапейцы запускалі сваю ракету Ариан-6, і таксама мы ўсе чакалі пралёта, аказалася, яна тады без уключных рухавікоў ішла, як дохленька зорачка, ніхто не бачыў. А потым зрабіла віток і над Беларусі ўключыла зноў рухавікі, з такі велізарнай туманнай спіраллю неслася па небе. Калі гэта было? Гэта было... Недзе, можа, пачатак лета гэтага вось. Я менавіта тут, на гэтым месцы, і, напэўна, гэта і бачыў. Яны адкуль запускалі з Лацінскай Амерыкі? Куру, а дзе гэта знаходзіцца касмодром? Можа Афрыка, а можа Лацінская Амерыка, сапраўды. Гэта французы запускалі. Французская Гвіана. Да, французская Гвіана, да, яны тут запускалі. Вось менавіта такой, яна як бы раздваивалась, як така медуза. Як медуза плые, да, такое адчуванне было, і яна так скидывала нейкі хвост, потым плыла і зноўку. І зноў такі, хто жыве каля якога Байконура, прывык я думаю, што гэта, а для беларусаў гэта, да, сенсацыя, канешне, іншапланетяне. У тебя вялікі вопыт. Вось шмат фотак з'яўляецца пейзажныя фатаграфіі космасу. Ці заўважаеш ты там, што чалавек тут з дапамогай фоташопа нешта дарабіў? Для тебе гэта як? Як ты адносішся да фоташопа у астрафотаграфіі? Ну, фоташоп асноўны інструмент, як раней фоталабараторыя была асноўным інструментам. Не, я разумею, памылкі ты там сустракаеш? На чужых работах? Да. Часам сустракаю, канешне, самыя вядомыя там фейкі уставіць месяц занадта вялікі ці не ў той фазе. Гэта ж, канешне, бачна. Чалавеку піша, слухай, ну навошта фейк ты такі посціш? А ён кажа, не, там мама, клянуся, я ўчора гэта зняў, і гэта так вось выглядала. Ну, калі чалавек проста фотограф, то можна яго так і падмануць, а калі ён яшчэ астраном, не атрымаецца так. Ці, напрыклад, там нейкі дэталі, млечны шлях, напрыклад, высветліў, каб ярчэйшым быў. Ну, я ж ведаю, як он яркасці на фоне астатняга неба, гэта млечны шлях. Але агулам мы вельмі моцна апрацоўваем здымкі. Я лічу, што у мяне падыход такі, навуковы падыход. Як у навуковым астранамічным фота, да і тут нават біялогія. Мы ж хіба бачым гэта мікраарганізмы, мы ж іх не бачым. Але калі здымаем электронным мікраскопам, мы потокі электрону вокам не бачым. Але ж гэта трэба неяк візуалізаваць, і часам нават, каб паказаць рассеянне электронаў розных энергій рознымі колерамі, нават і каляровую карцінку можна зрабіць з электроннага мікраскопа. Так і тут у нас задача паказаць усё, што ёсць на самай справе. Колеры, канешне, наша вока ўначы колеры не бачыць, але калі гэты колеры ёсць, чаму б іх не паказаць? Таму, безумоўна, калі вы зараз мы выйдзем ад яркіх софіту і палюбуемся небам, яно не будзе такім, як на фота, хаця па мне нашмат прыгажэйша ўжывую. Вось што не можа перадаць камера, гэта гіганцкага перападу яркасці паміж кропачкамі, гэтымі зоркамі і цёмным небам. Вось ніводная камера, ніводзін манітор ці папера такога дынамічнага дыяпазону не перададуць. Таму, нягледзячы на тое, што ўжывую выглядае не так маляўніча, я ўсім раю, едьце, любуйцеся зоркамі. Да, самастойна, а не так. не просто на фотаздымках.
А як шмат часу уходзіць на кожны здымак? Ну, часам спокойно гадзінка-другая можа сысці на самай справе, але звязана са складанасцю якраз саміх метадаў. Вось каму цікава ўсе тэхнічныя асаблівасці, можна зайсці, напрыклад, да мяне ў Instagram, там у шапцы профіля ёсць спасылка, я цэлую брашуру напісаў, як здымаць зоркі, бясплатна можна спампаваць, і там куча тэхнічных момантаў, бо я выкарыстоўваю прыёмы блізкія да тых, што выкарыстоўваюць астраномы, ну, на тым жа Хабле, такі, што ў меншым маштабе. Да таго ж я здымаю часта панорамамі не адзіночным кадрам, а вось так там раз, два, тры, раз, два, тры, і потым склеиваецца, падагнаць усё акуратненько выраўняць, гэта часам патрабуе пэўных часавых затрат. Але вынік атрымліваецца лепшы. Насамрэч, першае фота зрабіць зорнага неба любую камеру, калі што, нават смартфон з такі стопавай камерай. Пастаўце на штатыў, зрабіце вытрымку секунд 20-30, і вы ўжо узрадуецеся. Вы ўбачыце зорак больш, чым бачна вокам. Млечны шлях будзе ўвесь з аблокамі, вы проста скажаце вау. Пасля гэтага ўсе астатнія рэчы гэта проста ўжо як палепшыць якасць, як зменшыць шумы, як выцягнуць больш сігналу. Там ужо пачынаецца куча тэхнічных аспектаў, якія, калі каму цікава, звяртайцеся, буду расказваць. Так, атрымліваецца, што гэта вельмі проста. Ну, першыя крокі проста, па тваёй размове. апошні можа быць ужо складаней, але ну, лёгка даступна, безумоўна. По-моему, людзей здымаць нашмат складаней. Я вяселле здымаць, напрыклад, баюся, і людзей таксама. З зоркамі прасцей. Няўдалы дубль можаш перарабляць колькі хочаш разоў. Яны ўцякаюць, але вельмі марудна ўцякаюць, не так, як людзі. І не стамляюцца. Ну, я прапаную на гэтай ноце спыніцца і пайсці паглядзець на поўню. Вось наш тэлескоп, і мы мяняем лакацыю. Месяц такі яркі аб'ект, на яго можна навесіць любым спосабам. У мяне, напрыклад, нават не стаіць шукальнік для гэтага, проста можна так уздоўж трубы паглядзім. Вось, зараз ён нізка, таму асабліва далёка не трэба. Вось. І зазіраем мы звычайна вось сюды ў акуляр. Многі думаюць, што трубу трэба ззаду глядзець. Ёсць тэлескопы, у якіх і ззаду, але ў вялікіх аматарскіх тэлескопах звычайна сістэма Ньютона, вось тут акуляр. І вось зараз зазіраю сюды, і у наш акуляр, так, вось яна. І вось гэтымі ручкамі хіба што можна падстроіць рэзкасць на сваё вока. Ну вось яны гіганцкія. На ўсё поле зроку. Вось. Ну, дай-ка паглядзець. Конечно, падчас поўні не так цікава месяц выглядае, таму што мы не бачым горы і кратары, сонца свеціць на поўні просто так ва ўпор, быццам і плоскі блін падаецца. Але там з аднаго краю ўжо месяц пачаў старэць, там ужо кратары трошачкі з'явіліся. Самая цікавая фаза, і многіх хто здзіўляе людзей, што не поўня, а дзесьці першая чвэрць, апошняя чвэрць, калі палова месяца на небе. Я бы глядзеў, мне. Клас. Глядзіўся. Эх, акуляр класны, з добрым выносам, з вялікай лінзай, ну, караці, з шырокім полем. Такі мало каго ёсць. Паказаў бы. Як гэта працуе, раскажы. Вось як менавіта гэты тэлескоп працуе. Я вось бачу там сабе. Так, там сябе ўбачыш, таму што тут лінз зусім няма, ну, акрамя, канешне, акуляры, тут ёсць лінзы. Усе сучасныя вялікія тэлескопы, ну, гэта, канешне, аматарскія, але і прафесійныя таксама, ну, люстэркавыя. Лінзу вялікага дыяметру цяжка зрабіць, і яна мае свае недахопы, таму тут стаіць увагнутая люстэрка ззаду. Яно збірае ось промні, якія ідуць усе. Ну, правда, што яно іх сабрала бы недзе ўнутры трубы, і мы не маглі б туды галаву засунуць, каб паглядзець. Таму там яшчэ ўперадзе стаіць пад вуглом 45 градусаў плоская люстэрачка дыяганальная. Яно выводзіць гэтай промні сюды. Вось тут фокальная плоскасць, фокус, і можна, паставіўшы акуляр, разглядаць. Можна дастаць акуляр, замест акуляра паставіць камеру без аб'ектыва і ў месца фокальнай плоскасці размясціць матрыцу. І гэты тэлескоп ператвараецца ў вялікі фотааб'ектыў. Спецыфічна, правда, але месяц здымае нядрэнна. Віктор, было вельмі прыемна паслухаць вашыя разважанні. Я мне было вельмі прыемна правесці гэты вечар тут на беразе Нёмана. Да, вельмі рады, вельмі шмат інфармацыі. Я думаю, што мы абавязкова сустрэнемся яшчэ раз і абсудзім іншыя пытанні ўжо. Так, я б хацеў бы такі дадаць, што глядзіце часцей на неба, не на фатаграфіі, а на жывое неба, бо навошта на зямлі сваркі, звадкі, горы чи боль, калі ўсе мы ляцім да зор. Памятайце Богдановича. Часцей глядзіце на неба і натхняйцеся ім.